Здарэнне адбылося на бульвары касманаўтаў. Жанчына ў стане алкагольнага ап'янення выходзіла з дома 66 з каляскай, у якой знаходзілася 4-месячнае дзіцё. На ганку п'яная маці не ўтрымала раўнавагу і перакуліла каляску. Немаўлё ударылася аб тратуар. Відавочцы параілі жанчыне звярнуцца па хуткую меддапамогу, на што яна ўчыніла лаянку, забрала дзіцё і паспрабавала ўцячы. Толькі дзякуючы неабыякавасці прахожых былі выкліканы міліцыя і хуткая медыцынская дапамога. Дзіцё доставили в больницу. При поступлении диагноз был ЗЧМТ, закрытый черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, перелом правой теменной кости под вопросом. После проведения КТ головного мозга этот диагноз снят. На сегодняшний день клинический диагноз у ребенка – поверхностная травма волосистой части головы. На сегодняшний день ребенок может быть выписан домой, если бы были его родители. Маці з'явілася ў бальніцы на наступны дзень здарэння, пасля чаго вось ужо амаль тыдзень урачы яе больш не бачылі. Не засталі жанчыну дома і мы, дом зачынены. Вядома, што 31-гадовая жанчына пражывае разам з бацькамі мужа, сам ён зараз знаходзіцца ў месцах пазбаўлення волі. Шлюб іх афіцыйна не зарэгістраваны. Жанчына злоўжывае алкаголем і ўжо трапляла ў поле зроку міліцыі. Што адметна, што толькі зусім нядаўна, 29 сакавіка, сацыяльна-педагагічны цэнтр Брэста прызнаў дзіця гэтай гора-маці ў сацыяльна небяспечным становішчы. А за дзень да здарэння дзядуля малога звяртаўся ў міліцыю з заявай аб пазбаўленні маці бацькоўскіх правоў. В настоящее время прокуратурой города проводится проверка и будут приняты все меры по защите прав и законных интересов малолетнего. Готовится предписание об отобрании ребенка из семьи и признании его нуждающимся в государственной защите. У мамы будет возможность изменить свой образ жизни и принять меры к возврату ребенка в семью в течение 6 месяцев. Если этого не произойдет, будет подан иск в суд о лишении матери родительских прав. Наогул тэма сацыяльна-небяспечнага становішча сем'яў вельмі актуальная. У Брэсце ў параўнанні з мінулым годам колькасць дзяцей, якія прызнаны маючымі патрэбу ў дзяржаўнай абароне, павялічылася з 34 да 71. Каго вінаваціць у гэтай сітуацыі? Напэўна, у першую чаргу бацькоў, але і недастатковасць работы з такімі сем'ямі з боку адпаведных служб таксама відавочная. Людмила Салзана, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».